вот Лукашенко кантралюе пэўныя рэчы ў Беларусі, іншых суб'ектаў няма, і з ім трэба з гэтай прычыны весці справы, спрабаваць адцягваць і гэтак далей. Но патлумачце мне, калі ласка. У Беларусі працягваецца знішчэнне краіны і дэбеларусізацыя. Бренды адзення просто вот грохнули, так іх не стала недавно. Тэатры нацыянальныя знішчаюцца, нейкіх маскалёў прысылаюць імі кіраваць. За беларускую мову ты можаш просто загрымець у вязніцу. Ну, натуральны этнацыд. Адзін дырэктар архітэктурнага бюро пісаў пасты па-беларуску, да, ён ужо ў вязніцы, яго дагала просто распранаюць. Далей, дзейнасць вот лукашэнкаўцаў прывяла да таго, што коэфіцыент нараджальнасці ў Беларусі з 2017 года упаў з 1,5 до 1. Это, разумееце, это катастрофа. В Беларусі не нараджаюць дзяцей нават ва ўкраіне, якую б'юць балістыкай, дзе расейцы праводзяць генацыд, адкуль колькі 7 мільёнаў людзей выехала, здаецца. Нават там вот такі самы вот коэфіцыент нараджальнасці падчас вайны. Калі сітуацыя будзе вот працягвацца як сёння яшчэ нейкі працяглы час, нас просто не стане. От на халеру ён гэта робіць. Тут парадаксальная сітуацыя, так, з аднаго боку абсалютна добра ўсё распісаў спадар Уладзіслаў адносна таго, што на сённяшні момант аб'ектыўная рэчаіснасць такая, што пры ўплывах Расіі такіх моцных, пры адсутнасці іншых суб'ектаў і іншых сілаў, якія маглі б паўплываць на сітуацыю ўнутры Беларусі, смерць Лукашенка альбо умоўна ягоная там хвароба, забойства, калі гэта будзе ў інтарэсах Расіі, прывядуць безумоўна да поўнай акупацыі краіны. Тым больш, што сістэма бяспекі, вайсковая, стратэгічныя аспекты, яны інтэграваныя ў расійскія сістэмы бяспекі, і ёсць калегія штабоў, і ёсць рэгіянальная група войск, тут няма ніякіх сумнеў. І вось мы часам кажам, што ў Европы павінна быць стратэгія, што вось яна падтрымлівае той же там Ціхановскую. Ну, калі Расія можа прыехаць туды на танках у Беларусі, вось мне цікава, ці можа Европа прывезці Ціхановскую на танках у выпадку смерці Лукашенка? Не можа і не будзе гэтага рабіць. У гэтым праблема вагі, у гэтым праблема парытэтаў. Европа можа як заўгодна дэклараваць пра дэмакратыю Беларусі, пра там забеспячэнне і будучыню краіны, але змагацца за яе не будзе. Расія ўвесь час кажа, што гэта іх тэрыторыя, што гэта іх прасторы, гэта частка расійскага свету і будзе за яе змагацца. Вось якая розніца ў падыходзе да Беларусі. Таму на сённяшні момант у гэтай сітуацыі так атрымоўваецца, што Лукашенка, выкарыстоўваючы суверэнітэт для забеспячэння сваёй улады, нейкім чынам яшчэ яго зберагае. Калі мы кажам пра ўнутраны суверэнітэт, то, на жаль, мы маем дачыненне з унутранай каланізацыяй Беларусі, дэбеларусізацыі і моцнай русіфікацыі. Гэта расійскі свет, гэта рускія дамы, гэта Россатруднічества, гэта расійскія СМІ, гэта расійская мова татальная ва ўсіх універсітэтах, па сутнасці так культурнае вынішчэнне Беларусі як такой і паступовая русіфікацыя. Для чаго? Беларусы збольшага супраць вайны. У любым фармаце. Гэта ўсё робіцца для таго, каб стварыць умовы для, магчыма, ў будучым мабілізацыі, магчыма, ў будучым да болей сціслай інтэграцыі. Вось сёння з'явілася інфармацыя, што будзе зараз агульная сістэма каардынацыі бюджэтаў краіны, саюзнай дзяржавы, то бок і такім чынам і беларускага бюджэта, то бок паступова інтэгруецца фінансавая сістэма ў расійскую. Гэта азначае, я не выключаю, самы горшы варыянт, вось мы тут пра розныя такія сцэнары, это той, калі адбудзецца інтэграцыя ўсіх сілавых структур у адзіны комплексны элемент, як гэта было ў Савецкім Саюзе. Тады не патрэбна, незалежна ад таго, хоча чагосьці Лукашенка, не хоча, будзе адзінае войска, будзе адзіны фюрер, толькі ўжо не Лукашенка. Часам кажуць пра тое, што гэта Пуцін рыхтуе сабе аэрадром пасля 2030 года, скончваецца ягоны тэрмін зараз. Ну, ось праз некалькі год, так, і раней казалі пра тое, што ягонай наступнай пасадай можа быць саюзная дзяржава. Каб яна была, трэба, каб гэтая саюзная дзяржава была маналітным геапалітычным суб'ектам. Тады для Беларусі гэта, безумоўна, цывілізацыйны крах. І самае галоўнае зараз гэтага не дапусціць. А каб гэтага не дапусціць, трэба з аднаго боку нейкім чынам гуляць з Лукашенка,
А другі момант, ну, Еўропа павінна неяк праявіць сваю стратэгічную волю. Акрамя пакуль што дэкларатыўна Кітая, Еўропа ніякай дэкларатыўнай волі палітычнай не праявіла ў дачыненні да Беларусі. Хутка паляцяць дроны з балістычнымі ракетамі, прыйдзецца нешта праяўляць. Ну, гэта тады проста таксама частка па знішчэнню Беларусі. Гэта ўжо катастрофа, тут пытанне ўжо не будзе стаяць выжыванне краіны.